Эканамічная загагуліна. Намінальныя заробкі растуць, але працаўладкоўвацца спяшаюцца далёка не ўсе. Чаму? Дарэчы, не працуе ў Беларусі нават атамная станцыя ў Вастраўцы. Першы энергаблок зноўку адключаны. Не бачыў каранавірусу, не бачыць і радыяцыі. Дыктатар загадаў вярнуць у абарачэнне атручаныя Чарнобылем землі. Якім заўгодна коштам. Панядзелак, 27 красавіка, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я Валер Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Намінальныя заробкі беларусаў вырастуць. Прынамсі, для гэтага ёсць перадумовы, упэўненыя эксперты Еўразійскага банку развіцця. Але гэта не азначае, што людзі знойдуць добрую працу. Як дэфіцыт працаўнікоў уплывае на выплаты і чаму змаганне з гэтак званымі дармаедамі не толькі пярэчыць Канстытуцыі, але і не мае эканамічнага сэнсу, ведае Вітаўт Сіўчык. Заробкі беларусаў вырастуць яшчэ больш. Прынамсі так мяркуюць у Еўразійскім банку развіцця. Узровень занятасці ў Беларусі павысіўся да 68,1% ў першым квартале 2026 года у параўнанні з 67,8% годам раней. На гэтым фоне ўзровень беспрацоўя знізіўся да 2,3%, абнавіўшы гістарычны мінімум. Павышаны попыт на працоўную сілу фармуе перадумовы для далейшага росту заробкаў. Афіцыйна даходы беларусаў ужо растуць. Гэтак у сакавіку сярэдні налічаны заробак павялічыўся на 233 рублі, альбо на 8% у параўнанні з лютым. Але павышэнне выплатаў звязанае з дэфіцытам працаўнікоў, які вынікае не толькі з агульнаеўрапейскіх дэмаграфічных працэсаў. Кваліфікаваныя людзі з Беларусі з'ехалі масава пасля 2020 году. Працягваецца іхны адток зараз, улічваючы, што ёсць вялікі расійскі рынок. Адначасова мясцовыя ўлады працягваюць змаганне з так званымі дармаедамі. Гэтак на Гомельшчыне, у Чачэрскім і Будакашалёўскім раёнах раённыя газеты адсправаздачыліся аб правядзенні прафілактычных захадаў. Дзяржава дае вам магчымасць працаўладкавацца, і гэтым трэба карыстацца. Калі вы не працуеце, вы не прыносіце карысці дзяржаве. Пры гэтым, паводле Канстытуцыі, грамадзяне не абавязаныя працаваць. Прапісанае толькі права на працу. Дзяржаўныя службоўцы проста выконваюць жаданне Лукашэнкі, які на савецкі ўзор распачаў барацьбу з беспрацоўнымі. Чыноўнікі, яны мусяць знайсці ту працоўную сілу. Лукашенко там заяўляў пра пакістанцаў, пра іншых там, каго бы прывесці і замяніць беларусаў. Але ніхто не хоча ехаць, таму што, напэўна, заробкі, умовы, яны не зусім задавальняюць людзей іншых, і у тым ліку вось і беларусаў. Не здавальняюць беларусаў і патрабаванні ад тых, хто тэарэтычна павінен ім служыць. У інтэрнэце шырока разышоўся ролік ад мужчыны, які пасля паходу на могілкі здзівіўся колькасці людзей, якія не дажылі да пенсійнага ўзросту. Воровать надо меньше, и деньги будут. Ужасно. Всех чиновников на кладбище, всех. И пусть смотрят день и ночь на эти могилы. Але ці ёсць адкуль знайсці грошы, каб не павышаць пенсійнага ўзросту? Выплаты пенсійныя дзяржслужбоўцаў значна большая, чым там, напрыклад, звычайным грамадзянам. Вось. Тое ж тычыцца, напрыклад, вайскоўцаў, вайскоўцаў добра, але ось сілавікоў, якія зараз фактычна, можна сказаць, кіруюць гэтай краінай. І таму ўсё больш сродкаў пераразмяркоўваецца на іх, а яны выходзяць на пенсію там колькі 45 гадоў. Падвышэнне пенсійнага ўзросту непазбежна, і гэта праблема не толькі Беларусі, гэта праблема і заходняй Еўропы таксама. У Беларусі зараз, па-мойму, чвэрць насельніцтва пенсійнага ўзросту, і пакуль дэмаграфічныя паказнікі Беларусі, беларускага грамадства не зменяцца, і гэтай сітуацыі таксама не палепшыцца. Разам з тым, паводле Змітра Кухлея, нейкай глыбокай рэформы самой пенсійнай сістэмы чакаць не выпадае, пакуль не адбудзецца дэмакратызацыя краіны. Вітаўт Сіўчык, Белсат. Цікава, канешне, якую карысць для дзяржавы прыносяць тыя, хто абзывае суграмадзянаў дармаедамі, ды бегае за імі, спрабуючы загнаць на нізкааплатную працу. Рытарычнае пытанне. Тым часам кіраўніцтва Астравецкай атамнай электрастанцыі паведаміла, што першы энергаблок станцыі зноўку адключаны
ад сеткі. Афіцыйная прычына прафілактычнай працы на абсталяванні. Таксама паведамляюць, што радыяцыйны фон вакол АЭС застаецца без зменаў. 15 студзеня той жа першы энергаблок ужо адключалі для планава-папераджальнага рамонту. Да гэтага на рамонце быў і другі энергаблок. Тым не менш, у дзень 40-годдзя аварыі на Чарнобыльскай АЭС Міністэрства энергетыкі паведамляла, што БелАЭС выпрацавала за час сваёй працы 60 мільярдаў кілават-гадзінаў электрычнасці. Летась улады абвесцілі, што плануюць дабудаваць да станцыі яшчэ і трэці энергаблок. После того, как реактора будут построены, Беларуси нужно будет искать потребителя на эту электрическую энергию. Причем искать, я не знаю, где будут искать потребителей на эту электрическую энергию, для того, чтобы потом за счет ее продажи каким-то образом окупить затраты на постройку самой станции. На вайсковыя зборы, што маюць адбыцца з 26 траўня да 4 чэрвеня, пойдуць 11 тысячаў менскіх дзесяцікласнікаў. Пра гэта паведамілі ў Менгарвыканкаме. З іх у намётавыя лагеры з кругласотневым утрыманнем падалі заяўку 1400 чалавек. Астатнія будуць праходзіць зборы на базе цэнтраў да прызыўнай падрыхтоўкі. Агулам у менскіх школах навучаецца 6 тысяч юнакоў і 5 тысяч дзяўчат. Яны таксама будуць праходзіць навучанне на базе медустановаў. Дзяўчат будуць вучыць надаваць першую дапамогу. Мінадукацыя раней заяўляла, што праходжанне збораў абавязковае. Без іх не залічаць у 11 клас. Таксама з гэтага навучальнага года зборы павялічылі з 5 да 10 дзён. Літоўскія памежнікі толькі за апошнія сотні зафіксавалі 50 спробаў мігрантаў прарвацца ў краіну праз мяжу з Беларусі. Паводле афіцыйнай Вільні, гэта сёлетні рэкорд. Паведамляецца, што 11 мігрантаў павярнулі назад у Беларусь самі, калі пабачылі памежнікаў. Групу з 39 чалавек спынілі. Тыя назваліся грамадзянамі Афганістану, Ірану і Пакістану, але большасць з іх не мелі дакументаў. Іх пастанавілі не затрымліваць, а вярнулі назад у Беларусь. Яшчэ 26 чалавек не пусцілі ў еўразвяз праз латвійскую мяжу. На польскім участку няўлічаных мігрантаў не зафіксавалі. Федэральныя ўлады ЗША расследуюць матывы каліфарнійца, які ў суботу адкрыў страляніну на імпрэзе з удзелам Дональда Трампа. Ад праваахоўнікаў медыа атрымалі тэкст гэтак званага маніфесту, у якім цэлямі нападніка заяўленыя сам Трамп і ягоныя топ-чыноўнікі. Прычынаю ж інцыдэнту называюцца падазрэнні Трампа ў сексуальных злачынствах. Добраадукаваны 31-гадовы інжынер і рэпетытар з Каліфорніі. Вось што ўжо вядома пра Коула Томаса Аллена, які адкрыў страляніну і параніў федэральнага афіцэра ў гатэлі «Вашынгтон Гілтан» падчас прыёму Асацыяцыі карэспандэнтаў Белага дому. Гэта быў першы раз, калі на штогадовай імпрэзе на 2500 гасцей прысутнічаў і Дональд Трамп. Дагэтуль ён байкатаваў падзею. Нападнік меў пры сабе драбавік, пісталет і некалькі нажоў. Ніхто з гасцей прыёму не пацярпеў. Падазраванага арыштавалі на месцы і неўзабаве выставяць абвінавачванне. Ён таксама напісаў гэта: «Я больш не гатовы дазваляць педафілу, гвалтаўніку і здрадніку запэцкваць мае рукі сваімі злачынствамі». Якая ваша рэакцыя? Ну, я чакаў, што вы гэта прачытаеце, бо ведаў, што вы так і зробіце. Бо вы жудасныя людзі. Жудасныя людзі. Так, ён гэта напісаў. Я не гвалтаўнік, я нікога не гвалціў. О, вы думаеце, ён меў на ўвазе вас? Прабачце, я не педафіл. Вы чытаеце гэты бруд, напісаны нейкім хворым чалавекам. Мяне звязвалі з рэчамі, якія не маюць да мяне ніякага дачынення. Я быў цалкам апраўданы. Лукашенко працягвае свой ваяж па палескіх прадпрыемствах. Сёння ён пабываў у Нараўлянскім раёне на эксперыментальнай базе «Крынічная» і саўгасе камбінаце «Зара». Адметна, што ў 40-ую гадавіну чарнобыльскай трагедыі пра яе жахлівыя наступствы узурпатар не згадвае наагул. Адзінае, Лукашенко загадаў якім заўгодна коштам вярнуць атручаныя Чарнобылем землі ў абарачэнне. На парадку ж дня перадусім будаўніцтва кароўнікаў і падзеж кароваў. Тэму працягне Уладзіслаў Корсак.
Лукашенко патрабуе чалавечага стаўлення да скаціны. Паводле ягоных традыцыйных каштоўных указанняў, тэхналогіі і якасць кармоў тут важнейшыя за будаўніцтва новых кароўнікаў за шалёныя грошы. Маўляў, сховішчы кармоў мусяць быць пабудаваныя так, каб замест сенажу не захоўваць гнілаш. На самом деле, строительство этих новых коровников не дает положительного результата, условно, в целом сельскохозяйственной отрасли в Беларуси, потому что причины-то не устраняются. Нехватка кадров населения все равно остается. Ресурсов нету, ветпрепараты не купить, корма там некачественные. Эти вот новые комплексы, новые коровники, они вытягивают колоссальные деньги из сельского хозяйства. Заявы Лукашэнкі гучаць на фоне чарговай масавай гібелі цялятаў. Гэтым разам на Гомельшчыне. Паводле факту інцыдэнту ўжо арыштавалі кіраўніка гаспадаркі ў Рэчыцкім раёне. Напярэдадні Лукашенко назваў убачанае жахам. Гектар земли на поверхности валяются погибшие телята. Уже в СИЗО тот, который виноват. Ну, в СИЗО правильно сделал. Это же безобразие. Вот это страх. Бедные коровы. Нягледзячы на гучныя заявы і паказальныя арышты, сітуацыя не змяняецца дзесяцігоддзямі. Чаму ж час ідзе, а праблема застаецца? То, что людей в тюрьму садят, уголовные дела заводят, ну, это борьба с последствиями. Не причину устраняем, а последствия просто нивелируем. У нас сегодня в колхозы руководителями идут люди, которые либо им некуда деться, либо они готовы, условно, подстраиваться в эту систему, врать, приписывать, обманывать. Праблема значна шырэйшая за адзінкавыя выпадкі. Паводле афіцыйнай статыстыкі, напрыклад, Віцебская вобласць толькі ў сакавіку сёлета страціла 1100 кароў. І ўжо трэці месяц улады наагул не раскрываюць звестак наконт свінагадоўлі. А вось у якіх умовах існуюць каровы ў Слаўгародскім раёне. Відэа знятае ўсяго месяц таму, і яно вельмі адрозніваецца ад таго, што паказваюць Лукашэнку падчас візітаў на нешматлікія ўзорныя гаспадаркі. Перыядычныя пракурорскія правяранні фіксуюць адкрытыя магільнікі быдла, адсутнасць адказных асобаў у гаспадарках, ігнараванне ранейшых прадпісанняў і слабы ветэрынарны кантроль. У некаторых выпадках гаворка ідзе пра яшчэ больш трывожныя рэчы, магчымы продаж мяса з быдламагільнікаў. Паводле здабытых Белполам дакументаў, такія прадукты маглі трапляць нават у школьныя сталоўкі. Уладзіслаў Корсак, Белсат. У студэнта Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, які цяпер у Беларусі прайшоў ператрус, пра гэта піша выданне Куку.орг са спасылкаю на ўласнай крыніцы. Паводле звестак журналістаў, сілавікі прыйшлі да студэнта-завочніка. Яго прымусілі напісаць заяву на адлічэнне і парэзалі карту літоўскага віду на жыхарства. Іншых падрабязнасцяў і пацверджання інфармацыі няма. 2 тыдні таму беларускія ўлады прызналі ЕГУ экстрэмісцкай арганізацыяй. Цяпер студэнты універсітэту баяцца вяртацца ў Беларусь. Гэткую захаду рэжыму асудзілі ўлады Літвы і Еўразвязу. Новабранец з расійска Санкт-Петербургу не здолеў вылецець з Менску ў Тбілісі праз тое, што ў Расіі яму выдалі позву ў ваенкамат. Пра ягоную гісторыю распавялі расійскія праваабаронцы. Паводле іх, у пачатку красавіка мужчына атрымаў позву, але паспрабаваў выехаць праз Беларусь. Спачатку яго не выпусцілі з Расіі на мяжы і знялі з аўтобуса, але расеец здолеў даехаць у Менск цягніком. У аэрапорце яго ж не пусцілі на рэйс у Тбілісі, а пасля і ў Ерэван. Беларускія памежнікі патлумачылі, што ён мае забарону на выезд з Расіі. Як мяркуюць праваабаронцы, гэта можа сведчыць пра тое, што запрацаваў абмен звесткамі аб абмежаваннях для прызыўнікоў паміж краінамі. У Віцебскай вобласці на продаж выставілі ўжываны аўтазак. Адпаведная абвестка з'явілася на інтэрнэт-пляцоўцы gostorg.by. Управление ўнутраных справаў Віцебска аблвыканкаму прадае спецфургон МАЗ 2010 года вытворчасці з прабегам усяго 102 тысячи кіламетраў. Паведамляецца, што афарбоўка адпаведная бела-сіняя. Стартавы кошт 33 400 рублёў. Ахвотныя могуць падаваць заяўкі да 7 траўня, а 11 адбудзецца аўкцыён. На пляцоўцы дзяржгандлю нярэдка выстаўляюць тэхніку сілавікоў, машыны ДАІ і нават армейскую тэхніку.
Замест доўгачаканага цяпла завіруха, замест спакойных выходных у ратавальнікаў бесперапынная праца. Вецер і снег, што ўжо нарабілі бяды ў беларускіх гарадах, застануцца прынамсі яшчэ на пару дзён. Цяпер жа сіноптыкі абяцаюць па начах анамальныя для канца красавіка 5 градусаў марозу. Што яшчэ падрыхтавала непагадзь, да планаў небеснай канцылярыі прыслухоўваўся Андрей Сульжыц. Выходныя, на якія шмат хто планаваў працу на лецішчах ці шпацыр, сапсавала анамальная непагадзь. Соцсеткі імгненна запоўніліся кадрамі з беларускіх гарадоў. Красавіцкія краявіды больш нагадвалі студзеньскія. 26 апреля. Беларусь. Сур'ёзнай праблемаю для захаду і цэнтру краіны стаўся і шквальны вецер. Ён зрываў дахі, нішчыў фасады і білборды, валіў дрэвы. Ты видел? Нет. Видел? Я не видел. Какая ты умница, молодец, солнышко. Белгідрамет папярэджвае, расслабляцца рана. Найбліжэйшымі днямі парывы ветру могуць сягаць 24 метраў за секунду. Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, што працуе над наступствамі непагадзі, настойліва рэкамендуе заставацца ўдома. Аднак, калі такой магчымасці няма, трымацца далей ад дрэваў, ліній электраперадачы, рэкламных шчытоў, а таксама прыбраць гаспадарчыя рэчы з падворку або балкону, а аўта пакідаць у гаражы або на адлегласці ад дрэваў. Анамальна халоднае надвор'е – прычына трывогі ў дачнікаў і працаўнікоў сельскагаспадарчых прадпрыемстваў. Наступныя 3 ночы будуць вырашальнымі для ўраджаю. Сіноптыкі чакаюць маразы да мінус 5 градусаў, пік якіх прыпадзе на ноч з 29 на 30 красавіка. Найбольш рызыкуюць тыя, хто ўжо паспеў высадзіць расліны ў адкрыты грунт. Найбольш, вядома, баяцца замаразкаў гэта агуркі, памідоры і кукуруза, і там дастаткова 1-2 градусы, каб расліна загінула. Бульба, напрыклад, якая баіцца там нават 1 градуса марозу і на шчарнее. Як жа ўратаваць ураджай ад пашкоджання або нават гібелі? Пра гэта пытаемся нашага эксперта. Можна накрыць, як ён цяпер, спанбондам. Можна плёнкай, толькі плёнка, там асабліва трэба, каб плёнка не датыкалася да расліны, на нейкіх калочках, каб была нацягнута. Я памятаю, што мы накрывалі нават нейкімі дома, нават коўдрамі, там, прасцінамі. У звязку з начнымі маразамі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў даручыла сельскагаспадарчым арганізацыям праверыць гатовасць спецтэхнікі і абсталявання для аднаўленчых работ ды прыняць захады для мінімізацыі шкоды. Андрей Сульжыц, Белсат. На гэтых выходных ездзіў на рыбу, снегу не бачыў, але на маіх вачах ветрам зламала велізарную сасну. Так што бліжэйшыя дні спадарства будьце пільныя, беражыце сябе. А ў аб'ектыве на сёння ўсё, болей навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. І інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем сёння разам з Юліяй Лабанавай. Юля. Вітаю. Сёння ў студыі Белсат на фоне гістарычна нізкага беспрацоўя прамысловасць краіны сыходзіць у мінус. Разам з эканамісткай Настасіяй Лугіной разберомся ў супярэчнасцях беларускай эканомікі. А таксама пагутарым з навукоўцам Сергеем Бесарабам, ці бяспечнымі будуць прадукты, вырашчаныя на землях на роўлі, якія Лукашенка загадаў вярнуць у абарот пасля забруджання ў выніку аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Заставайцеся з намі. І спадарства чакае самая, бадай, радыактыўная апытанка, у якой таксама запрашаем паўдзельнічаць. Што ж, шаноўныя, задаемся мы пытаннем, рэагуем вось на гэтыя ініцыятывы вяртання радыактыўных земляў у абарачэнне, найперш сельскагаспадарчае. Лукашенко пра гэта неаднойчы гаворыць, перыядычна скарачае гэтую зону, якая лічылася бруднай. Памятаеце, каранавіруса ён не бачыў, радыяцыі таксама няма, чаму б тады не ўзгараць, не пасадзіць там што-небудзь, не накарміць беларусаў, усё сцерпяць, тым больш дазіметраў
няма. Задаемся пытаннем, змяншэнне забруджанай зоны, вось гэта што? Гэта следства яе ачышчэння, ну вось гэта распады, паўраспады, хто там ведае, там 1 год альбо 5000 гадоў, магчыма, у гэтым справа. Альбо гэта эканамічная неабходнасць, зямлі вельмі мала, земляў, не бяда, што там у нас кінутых колькі земляў, але ж трэба новыя засвойваць. Ну, альбо ўсё-таки гэта злачынства супраць беларусаў. Калі ласка, галасуйце, будзе цікава ведаць вашае меркаванне. Гаспадарства, пачнём мы з іншай тэмы, з эканамічнай. У першым квартале сёлета ўзровень беспрацоўя ў Беларусі дасягнуў гістарычнага мінімуму з 2,3%. Пры гэтым рэальныя заробкі ў сакавіку выраслі на 8,5%. Паводле звестак Еўрапейскага банку развіцця, попыт на працоўную сілу ў нашай краіне высокі, што тлумачыцца ростам заробкаў. Сярэдняя заработная плата ў рэспубліцы набліжаецца да 3000 рублёў, а ў Менску і зусім перавысіла 3800. Пры гэтым прамысловасць працягвае дэманстраваць спад, а працоўчы сектар прасеў на 3,4%, а ў сталіцы спад дасягнуў амаль 9%. Растуць і складскія запасы. Паводле Белстату, у Менску іх аб'ём перавысіў месячную норму вытворчасці на 16%, што ўдвая больш за ліміты, вызначаныя ўрадам. Прадукцыйнасць працы ў Беларусі ўпала на 1,4%, а доля стратных прадпрыемстваў вырасла да 32%. Кожная трэцяя арганізацыя краіны сёння працуе ў мінус. Што ж, пра ўсё па парадку паразмаўляем з Анастасіяй Лузгіной, эксперткай Цэнтру эканамічных даследаванняў «Бюрок», якая на сувязі з нашай студыяй. Вітаем вас. Добрый вечер. Добрый день. Што ж, гістарычны мінімум беспрацоўя выглядае на тое, што ўлады Беларусі нарэшце могуць пахваліцца пазітыўнай статыстыкай, але ці эканамісты могуць распавесці, вызначыць, за кошт чаго мы маем такую статыстыку, адкуль узяліся гэтыя працоўныя рукі? Прежде всего, надо сказать, что экономики с нулевой безработицей в принципе быть не может, да, потому что люди все равно как бы переходят с одной работы на другую, там, по каким-то причинам теряют работу, и нулю безработица не бывает такого, чтобы она равнялась нулю. Показатель 2,3% это, безусловно, очень низкий. С одной стороны, может показаться, что это замечательно, что практически все работают, у всех есть работа, но с другой стороны надо понимать, что это уже как бы показывает, да, то есть свидетельствует о каких-то проблемах в экономике и, скорее всего, точнее, точно о дефиците. И мы это видим по открытым вакансиям, что их достаточно много. Обычно считается уровень такой приемлемой низкой безработицы, когда это 4-5%. Ну, 2,3% это уже, конечно, низкие показатели, говорят о перекосах на рынке. Таксама эксперты Еўразійскага банку развіцця прагназавалі рост заробкаў, ён і цяпер ёсць, і прагназуюць далейшыя перадпасылкі дзеля гэтага. Ці это таксама сведчыць пра недахоп працоўных рук, калі ёсць канкурэнцыя? Да, безусловно. То есть, несмотря мы видим на отрицательную производительность, динамику производительности труда, зарплаты продолжают расти, и это также свидетельствует о том, что людей в экономике недостаточно, да, то есть есть повышенный спрос, и даже с учетом, мы видим там отрицательные темпы роста ВВП, отрицательные показатели производительности труда, но при этом зарплаты продолжают расти. Это говорит о том, что да, людей недостаточно, и предприятия, компании готовы платить больше. Анастасія, а чаму так атрымліваецца, што заробкі растуць там і пад 3000 ўжо сярэдні заробак, у Менску і 3800 ўжо, а даводзіцца уладам паляваць на гэтак званых дармаедаў? У чым прычына? Это такое тотальнае нежаданне атрымліваць такія дзеньжышчы, альбо все-таки гэты сярэдні заробак далёка не ўсім доступны? Но здесь нужно понимать, что, во-первых, ну нельзя, как я уже сказала, всех занять, да, кто-то действительно там, по каким-то причинам не желает работать, при этом в Беларуси за этим очень бдительно следят, и мы знаем, да, как работают с теми же тунеядцами, да, стараясь максимально вовлечь
людей на рынок труда. Плюс к этому сейчас вот последние годы мы видим миграционную политику со стороны государства по привлечению иностранных работников. Ну и плюс еще к этому изменения там были что касается привлечения пенсионеров, да, то есть если раньше существовали такие понижающие как бы пенсии, если человек работает, то сейчас эти лимиты отменили. Поэтому как раз в плане со стороны государства делается все, чтобы максимально, да, вовлечь людей на рынок труда, но, как мы видим, безработица низкая, людей по-прежнему не хватает, зарплаты, но зарплаты, опять-таки, это средние зарплаты, естественно, в Минске они там значительно выше, в регионах они будут ниже, ну и, безусловно, это средняя зарплата, то есть есть люди, которые намного меньше получают, есть, которые получают и выше. Но тут надо понимать, что это усредненные показатели, но в целом все равно тренд на увеличение зарплаты, и он достаточно все равно, как бы мы видим, продолжается сохраняться, но уже не такими активными темпами, как это было там в 2024 или 2025 году. Ну, вось калі з аднаго боку эканоміку прыйшло больш людзей, сталі павялічвацца заробкі, але пры гэтым змяншэнне вытворчасці і прадуктыўнасці працы адбываецца. Чым гэта небяспечна ў доўгатэрміновай перспектыве, адкуль за кошт чаго ўсё ж такі гэты разрыв фінансуецца? Ну, здесь тоже надо понимать, то есть, да, вроде бы дефицит людей, а при этом, допустим, экономика нас сжималась, да, вот последние, по крайней мере, месяцы. Ну, здесь опять-таки вопрос к эффективности, насколько эффективно используют, да, те же трудовые ресурсы, потому что, например, на тех же государственных предприятиях, компаниях, той же промышленности загрузка может быть недостаточно, там она снизилась, но людей при этом не увольняют. Да? И вот вроде бы и люди сохраняют работу, но промышленность уже работает, но уже не такими темпами. К чему это может привести? Ну, это ведет, конечно, к росту издержек со стороны компаний, да, то есть на компании накладываются, им приходится, да, повышать зарплаты, не обязательно в промышленности, в других секторах, да, где особенно остро ощущается дефицит работников, но при этом надо сказать, что вот это опять-таки начало года, надо смотреть, что будет в последующие периоды, потому что все-таки вот если мы смотрим на результаты марта, не смотрим именно, если мы выделяем именно март, да, то в марте по отношению к февралю там наблюдался уже рост, то есть определенное оживление в промышленности. Вот. Ну, исходя из этого, скорее всего, еще и повысился тот же спрос на трудовые ресурсы, на дополнительных работников. Анастасія, ну, дзеля справядлівасці трэба сказаць, што ўвогуле старэнне насельніцтва і адпаведна змяншэнне працоўных рук гэта такая глобальная з'ява асабліва для заходняга свету, для ўсходняй Азіі і ў Японіі, і нават суседняя Польша з гэтым таксама ўжо сёння сутыкаецца. Глобальная праблема. Ведаем, што ў Беларусі, ну, улады яны спрыяюць павелічэнню гэтай праблемы, выкідваючы сотні тысяч кваліфікаваных беларусаў за мяжу, але ўсё-такі вот захады, калі браць, што гэта такая традыцыйная праблема для сучаснага свету, ці ўсе захады для развязання этой праблемы задзейнічаны? Мы з вами пералічвалі ўжо, гэта спроба прыцягнуць мігрантаў, гэта матывацыя для пенсіянераў, гэта спроба матываваць праз рост заробкаў. Што яшчэ? Калі я выбачаюся за доўгі спіч, ну вось калі у Японіі, я ведаю, там спрабуюць нават увесці роботаў пабольш, ну каб было камусьці працаваць. У Беларусі, я памятаю, да 1 сакавіка аблвыканкамам усім далі загад таксама паглядзець, як куды можна гэтых роботаў уставіць у нашу эканоміку. Якія яшчэ захады ў Беларусі прымаюцца для того, каб развязаць праблему працоўных рук? Ці гэта нейкія тэхналогіі? Альбо, магчыма, варта было б, напрыклад, перакваліфікаваць працаўнікоў з тых прадпрыемстваў, якія працуюць толькі на склад, то бок не зарабляюць, а праедаюць таксама грошы, на нейкія іншыя галіны, дзе грошы яшчэ можна зарабіць? Ну, тут вопрос, да, то есть мы опять-таки возвращаемся к насколько эффективно работает экономика. Да? То есть действительно в Беларуси высока доля предприятий, компаний,
который находится как бы под государственным, да, вот контролем. И, соответственно, политика изначально уже многие годы в Беларуси такова, что сохраним вот эти вот крупные компании и, соответственно, сохраним рабочие места и людей, которые работают на этих предприятиях. Насколько это эффективно? Может быть, это не всегда эффективно, и часто это неэффективно. При том, что мы знаем, что ряд тех же компаний получают, которые неэффективны, они получают государственную постоянную поддержку из года в год, но, опять-таки, далеко не у всех получается выйти на какие-то положительные результаты и показатели. Вот. Поэтому здесь, конечно, если бы изменились подходы к именно в самой экономике, да, если бы дали возможности больше работы частному бизнесу, если бы поддерживали именно те компании со стороны государства, которые могут и целесообразно осуществлять их поддержку, чтобы они в результате выходили на положительные результаты, то, скорее всего, вот, по крайней мере, определенной степень напряженности на рынке труда можно было бы чисто за этих изменение менеджмента, государственного менеджмента можно было бы снять. Но, а так, если мы посмотрим на те меры, которые принимаются в Беларуси, ну, зачастую они как бы ничем не уникальны, за исключением, конечно, работы с тунеядцами, да, и опять-таки распределением тех же студентов, то есть это уже больше не часто встречающиеся кейсы, больше характерны именно для Беларуси. Ну, а что касается работы, там, я не знаю, с повышением рождаемости, с стимулом за счет роста заработной платы, притока специалистов на рынок труда, стремлением привлечь иностранных специалистов, то есть это обычные такие меры, которые принимают многие государства, но вопрос в их, опять-таки, насколько именно в Беларуси они хорошо либо плохо действуют. Например, если мы говорим про приток мигрантов, да, то есть трудовых мигрантов, да, людей из других стран, то ну, вот политика, мы не видим, что государство на не очень хорошо срабатывает, но не потому, что там государство не старается какие-то меры принимать, а из-за того, что просто люди из других стран не хотят в Беларусь ехать. То есть вот в этом проблема. То есть если по распределению студентов можно направить в район, то вот с мигрантами тут намного все сложнее, да, то есть иностранцы, чисто потому что белорусскому государству так хочется, они не поедут в Беларусь. То есть их нужно привлекать рыночной экономикой, хорошими зарплатами, устойчивостью экономики, опять-таки позиционированием государства на международной арене, возможностью перспективы, да, какого-то роста, стабильности там и так далее. Ну и мы видим, что пока что это не очень получается. Анастасія, ну вы двойчы згадалі яшчэ адзін рэсурс, вы сказалі студэнты. Вось мы ведаем з апошніх навінаў, што, напрыклад, школьнікам дазволілі працаваць, прынамсі на трактарах у сельскай гаспадарцы. Праца моладзі, а дакладней праца дзяцей. Вось у мяне няма з сабой шыльдачкі сарказм, і ўсё-такі гэта рэсурс альбо не рэсурс? Ну, безусловно, тут это нельзя сказать, что там, если мы будем там, привлекать там, более молодых белорусов, это как-то изменит, спасет ситуацию, абсолютно нет. Вот, потому что ну, детство должно быть детством, люди должны учиться, там, расти, ну, а потом уже, когда они созреют, выходить, соответственно, на рынок труда. То есть здесь, конечно, нужно, на мой взгляд, вот, проводить какие-то преобразования вот, не за счет поиска дополнительных белорусов, а именно другими какими-то мерами. Иногда, то есть не обязательно это какое-то материальное чисто стимулирование, но и качественные изменения в самой экономике. Рост заробкаў таксама можа выклікаць рост спажывецкай актыўнасці. Усё ж такі гэта лепш у нашай сітуацыі, у нашай эканоміцы ці не да канца? Ну, безусловно, если растут доходы, с одной стороны, вроде бы хорошо, потому что спрос растет, потребление растет, и по сути, предприятия могут получать, то есть могут реализовывать свою продукцию. Да?
Но с другой стороны, как вот и мы видим по статистике Беларуси, это может также стимулировать и рост импорта, то есть рост импорта потребительских товаров. И вот по последней статистике хорошо видно, что прирост потребления именно импортных товаров, он составил там около 30%. Да, то есть это очень такие значительные показатели. Ну, и это тоже во многом связано за счет того, что люди больше получают, и они, когда становится более высокий доход, они присматриваться, начинают более качественным, но, может быть, более дорогим товаром. Ну и не всегда это в пользу белорусских товаров. Поэтому, безусловно, такой риск есть, и эта тенденция, она уже была хорошо видна в прошлом году, в 2025 году, и белорусские власти на это постоянно тоже обращали внимание. Исходя из этого, ну, безусловно, вот сейчас это с учетом того, что в Беларуси отрицательное сальдо торгового баланса товарами, то ее увеличение, оно, конечно, не очень хорошо для страны, когда вот люди начинают больше покупать импортного, но при этом белорусские товары не пользуются спросом. И государство, я же говорю, пытается решить эти проблемы, так, в том числе путем акции, набываеце сваё. А калі да, все ж таки кредиты, да. Калі ўсё ж таки беларусы не пойдуць набываць беларускае, не пойдуць набываць сваё, то для прадпрыемстваў, чые склады запоўненыя айчыннай прадукцыяй і увогуле агулам для эканомікі, што гэта будзе азначаць у даўжэйшай перспектыве? Ну, смотрите, то есть склады, они все-таки заполнены не только потребительскими товарами, они заполнены могут быть там и разные, не знаю, машинами, оборудованием. И сейчас затоваренность складов, она все-таки больше связана с тем, насколько возможно продавать на внешние рынки. Потому что белорусская экономика, она в этом плане открытая, в плане торговли, да, и та ситуация, которую мы сейчас видим, она во многом обусловлена тем, что сложнее стало продавать ту же Россию, ну и, возможно, другие страны, особенно вот тоже, возможно, на какие-то позиции мог повлиять тот же конфликт на Ближнем Востоке. Вот, поэтому здесь тут такой комплексный подход, уже когда мы говорим в целом про внешнюю торговлю, почему так происходит. При этом, ну, опять-таки, нужно смотреть же не только на импорт, но и на экспорт. Экспорт потребительских товаров, он рос и растет достаточно активно. Ён расце за кошт расійскіх і кітайскіх тавараў найперш, ці наколькі гэта сур'ёзныя змены у спажывецкім экспорце? Нет, я имела в виду, что экспорт в другие страны, он тоже потребительских товаров, он тоже вырос. То есть он примерно растет уже такими же активными темпами. Да? То есть как раз потребительский, с одной стороны, белорусы активно покупают импорт, но экспорт тоже потребительских товаров идет увеличивающимися объемами, по крайней мере, по последним данным. И, скорее всего, опять-таки, у нас сейчас нет детальной статистики, но, скорее всего, это все-таки российский рынок, вот в основном он потребляет. То есть тут, опять-таки, мы говорим о зависимости от российской экономики. Шкада, канешне, што ўлады часцяком хаваюць статыстыку. Мне здаецца, гэта было б у іх інтарэсах, каб незалежныя эксперты, у тым ліку такія, як вы, таксама маглі патлумачыць у тым ліку для іх, што адбываецца ў беларускай эканоміцы. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. А мы спадарству хочам нагадаць, Анастасія Лузгіна, экспертка Цэнтру эканамічных даследаванняў «Бірок», была з намі на відэасувязі. Гаспадарства, уласна, перайдзем да той тэмы, о якой мы вас сёння пытаемся пад трансляцыяй у Ютубе. Гэта пра змяншэнне забруджанай зоны, што гэта магло б азначаць. Каб увесці ў курс, прапаную паглядзець матэрыял. Александр Лукашенко падчас візіту ў Нараўлянскі раён Гомельшчыны не толькі спраўдзіў хаду пасеўной кампаніі, але і заявіў пра неабходнасць маштабнага вяртання у сельгасвытворчасць, зацытую, чаго б гэта не каштавала земляў, што былі выведзеныя з карыстання пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС.
Падрабязнасці ў нашым матэрыяле. Паводле Лукашэнкі трэба вярнуцца да тых аб'ёмаў раллі, што існавалі ў савецкія часы. І гэты працэс ужо ідзе. Толькі за мінулы год у Гомельскай вобласці ў сельгазгаспадарчы абарот вярнулі больш як 1000 гектараў земляў, раней забруджаных у выніку аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Пасля тэхнагеннай катастрофы 1986 года амаль чвэрць тэрыторыі Беларусі была забруджана 137 ізатопам цэзію ды іншымі небяспечнымі радыёнуклідамі. Больш за 260 000 гектараў зямлі былі афіцыйна выключаны з абароту як небяспечныя. Пры гэтым перыяд паўраспаду асноўных забруджвальнікаў стронцыю 90 і цэзію 137 складае каля 30 гадоў. Гэта азначае, што толькі палова рэчыва распадаецца за гэты тэрмін. Каб узровень актыўнасці гэтых элементаў знізіўся да бяспечных фонавых значэнняў, то бок паменшыўся ў 1000 разоў, неабходна каля 300 гадоў, а для поўнага ачышчэння тэрыторыі ад больш устойлівых ізатопаў, напрыклад, плутонію, спатрэбяцца тысячагоддзі. Уже цяпер з намі на відэасувязі навуковец Сергей Бесараб. Сергей, вітаем. Прывітанне, спадарства, прывітанне. Прывітанне. Ну, хацелі б пачаць з нашай апытанкі. Мы вось нашых гледачоў сёння пытаем, што вось гэтае змяншэнне, афіцыйнае змяншэнне забруджанай зоны, што яно азначае? Гэта следства яе натуральнага ачышчэння ад радыяцыі, гэта эканамічная неабходнасць, бо земляў не хапае, альбо ўсё-такі гэта злачынства супраць беларусаў, як бы адказаў на нашае апытанне навуковец Сергей Бесараб. Ну, глядзіце, з навуковага пункту гледжання галоўнай пагрозай на гэтых тэрыторыях з'яўляецца не вонкавы фон, тое, чым палохалі людзей у 86-м, так званая абментная эквівалент дозы. Да? Зараз асноўная пагроза – гэта пастаянная інкарпарацыя, то бок унутранае прымяненне праз харчовыя ланцугі глеба, расліна, жывёла, чалавек. Там, да? Вось, як правільна заўважылі ў рэпартажы, асноўная доза утваральнай ізатопы – гэта 137 цэзій і 90 стронцый. То бок уся існуючая радыёбіялогія кажа, што нават нізкадозавае, але хранічнае паступленне гэтых нуклідаў, яно правакуе сістэмны акісляльны стрэс і працяглыя генетычныя мутацыі. То бок цэзій, як хімічны аналаг калію, ён як бы выбарча дэпануецца, напрыклад, у цягліцах. І што найбольш крытычна ў сардэчным міякардзе. Гэта непазбежна выклікае сардэчна-сасудзістыя паталогіі. Ну, гэта пытанне вельмі выдатна асвятляў прафесар Бандажэўскі. Да? То бок вось гэта сляпое на паперах зняццё статусу зоны адчужэння, яно фактычна дае дазвол на сістэматычны асэнсаваны этнацыд насельніцтва. То бок вось як я гэта ўспрымаю. Бок усё ж такі неабходна, каб 300 гадоў мінула, каб перыяд поўнага распаду адбыўся, толькі пасля можна выкарыстоўваць гэтыя землі. Ці правільна я разумею? У радыёбіялогіі лічыцца, што колькасць радыёнукліда зніжаецца да фонавага ўзроўню пасля 10 перыядаў паўраспада. 10 перыядаў паўраспада. Зараз прайшоў толькі адзін, каб вы разумелі. То бок, умоўна кажучы, было там сколькі 100 кілаграм гэтага цэзія выкінута з чарнобыльскага рэактара, а зараз стала 50. І дарэчы, што цікава, і пра гэта я шмат разоў казаў, што асаблівасць рэгіянальнага беларускага забруджання ў яго жорсткай прасторавай нераўнамернасці размеркавання радыёнуклідаў. Разумееце, гэта мазаічнасць, вось такая скура леапарда. То бок выпадзенні 86-го года яны мелі шчыльна непрадказальны стахастычны характар, які вызначаўся лакальнай мікраметэаралогіяй, фізіка-хіміяй часцін, напрыклад, паліўныя матрыцы альбо кандэнсаваныя аэразолі, яны адрозніваліся па свайму выпадзенню. То бок у межах нават 1 гектара градыент шчыльнасці і актыўнасці можа адрознівацца на парадкі. На парадкі, разумееце? І кожнаму, хто гэта разумее, ясна як боскі дзень, што вяртаць гэтыя землі зараз шляхам некага такога макраусярэднення, гэта вар'яцтва. Вар'яцтва. Аб'ектыўная ремедыяцыя патрабуе суцэльнай такой высокараздзяляльнай гама-спектраметрыі, суцэльнага радыёхімічнага картавання. Прычым гэта павінна быць літаральна на кожным метры поля.
Разумееце? То бок для эканамічна для маштабаў десяткаў тысяч гектараў гэта каласальнейшыя выдаткі. Вось. Таму Лукашенко ўводзіць землі такім адміністрацыйным нейкім фіктыўна, умоўна бяспечным лімітам. Ну, калі простымі словамі, я для нашых гледачоў, можа, на пальцах так патлумачу, гэта азначае, што вось адно поле там зашкальваюць, пішчаць гэтыя равуць дазіметры, а суседняе поле там, абсалютна спакойна. А праз поле зноў вар'яцеюць гэтыя дазіметры. Я вось размаўляў, дарэчы, на днях з беларускімі паляўнічымі, яны якраз расказвалі, што падобная сітуацыя, літаральна па ўсёй краіне. З гэтага лесу дзік, ён цалкам радыеактыўны, яго закопваюць, утылізуюць з суседняга лесу, калі ласка, можна упаляваць. Між тым, улады яны гавораць пра тое, што яны будуць жорстка кантраляваць. Там жа ёсць цэлая градацыя гэтых земляў. Вось тут цалкам усё дазволена, тут пад жорсткім кантролем дазволена, тут дазволена гэта, а гэта не дазволена. Улічваючы бардак, які ёсць у сённяшняй Беларусі, дзе кантраляваць могуць толькі хто там па-беларуску гаворыць, альбо дзе лайк якісьці паставіць. Наколькі ввогуле такі кантроль і заявы пра яго рэалістычныя? І ці не было б найлепшым кантролем тут, каб вось гэтыя чыноўнікі, яны самыя елі вось гэтыя харчы з гэтых тэрыторыяў, а таксама жылі бы там? Як вы лічыце? Ведаеце, гэта, конечно, мала б сэнс. Калі я слухаю вось пра гэты весь кантроль чыноўнікамі, я разумею, што мы проста ізноў убачым адну функцыю. Функцію, якая на мове спецыялістаў называецца разбаўленне або купаж. То бок працуем па той жа праверанай 86-м годзе пастанове Палітбюро ЦК КПСС нумар 32 ад 22 жніўня 86-го. Вы бярэце адзінку некага бруднага малака альбо збожжа з адноўленых земляў і змешваеце яго з двумя адзінкамі гарантавана чыстай прадукцыі з якой-нибудь Віцебшчыны, напрыклад. Удзельная актыўнасць фінальнай сумесі падганяецца пад жорсткія вось гэтыя рэспубліканскія дапушчальныя ўзроўні. То бок на добры толк агулам ізатопаў не павінна быць у ежы, але ў Беларусі гэта укладаецца ў дапушчальныя ўзроўні. То бок атрымоўваецца нейкая чыстая на паперы ежа. Але з кропкі гледжання законаў біяфізікі, фундаментальнага прынцыпу Алара нават, калектыўная доза папуляцыі не памяншаецца. Насельніцтва па ўсёй краіне ўсё адно інтэгральна паглынае той самы фізічны аб'ём ізатопаў. То бок улады дамагаюцца зацвярджэння таварнасці экспарту, разумееце, больш нічога. І паралельна яны губляюць галоўнейшае патрабаванне радыёэкалогіі, лакальную празрыстасць і ізатопную адсочвальнасць забруджаных прадуктаў. То бок, гэта проста, я не магу з кропкі гледжання навукі нават неяк адэкватна гэта ацаніць, таму што гэта вар'яцтва. Акрамя вар'яцтвам гэта ніяк не назавеш. Калі апрацоўваецца сухая зямля, то ўтвараецца пыл. Атрымліваецца, калі мы радыеактыўную зямлю будзем апрацоўваць, то і землі чыстыя будуць падвяргацца гэтаму забруджванню ў выніку? Безумоўна, будзе міграцыя. Гэта, вось, ведаеце, вельмі добра на прыкладзе меліярацыі, напрыклад, можна патлумачыць. То бок, вось гэта прамое антропагеннае ўмяшанне, тая самая меліярацыя, да? Яна незваротна парушае, так бы казаць, статус-кво у радыёэкалогіі раёна. Пераўвільготнаныя анаэробныя глебы і тарфянікі яны 40 гадоў дзейнічалі як натуральныя біягеахімічныя пасткі. То бок радыеактыўны комплекс быў схаваны і фіксаваны там без кіслароду. І зараз іх асушэнне справаджае две такія крытычныя пагрозы. Па-першае, гэта гідралагічны перанос, які трансфармуецца ў эолавы, ці ў ветравы, да? То бок, гэта па-першае. Па-другое, пры цеплавым разбурэнні глебы, пры тых жа тарфяных і лясных пажарах адбываецца найцяжэйшая разольная рэсуспензія радыенуклідаў. То бок вогнішча вяртае гэтыя 40-гадовыя аб'ёмы ізотопаў назад у трапасферу. Вось. І гэта ж яшчэ, дарэчы, мы кажам пра цэзій стронцый. І агулам ніхто з чыноўнікаў не кажа пра тое, што мы вступаем зараз у новую гістарычную фазу. Плутоній-241, які быў схаваны з 86-го года, ён распаўся і масава трансфармаваўся ў высокарухомы магутнейшы альфа-выпраменьванне камерыцы-241. Разумееце? То бок, добра, гэта проста там на поле кудысьці пераляцела, але ж яно можа патрапляць у лёгкія людзей.
А дыхаць аэразолем альфа-часцін – гэта лакалізаваць амерыцыю эпітэліі бронхаў. А каб вы разумелі, як бы амерыцы, яго так званы вагавы множнік ці коэфіцыент адноснай біялагічнай эфектыўнасці, ён у 20 разоў вышэйшы за коэфіцыент для гама ці бета-выпраменьвальнікаў. То бок гэта абсалютна катастрафічна пры інгаляцыі праз органы дыхання. Вось. І расхістваць зараз па лесе там некімі плугамі ці трактарамі пасля таго, як стварылася такая прыродная карантинная пастка, гэта просто апафеоз медыцынскага вар'яцтва. А што ж тады рабіць людзям? А што рабіць людзям, якія будуць вымушаныя працаваць на гэтых палях? Ці могуць яны хоць неяк сябе забяспечыць? Як не цынічна это прагучыць, але яны смертнікі. Яны смертнікі, як бы, в прынцыпе... конечно, можна ім параіць выкарыстоўваць рэспіратары. Вось гэтыя рэспіратары, паўмаскі, якія выкарыстоўваліся падчас ковіду. Таму што як радыяцыя, як вірусы, яны пераносяцца ў выглядзе аэразоляў. Яны трапляюць у чалавека праз лёгкія, праз паветра. Всё гэта як бы аэразолі, гэта калоідная хімія. Таму выкарыстоўвайце, калі вы там працуеце, выкарыстоўвайце маскі, каб забяспечыць сабе абарону ад гэтых аэразолей. Але гэта ж садзіцца недзе на адзенне, садзіцца на валасы. Калі вы прыйдзеце да хаты, скінеце маску, гэта ж таксама будзе ізноў рэсуспензіравацца, і трапляць у паветра вашага будынка, вашай кватэры. Гэта ізноў будуць дыхаць вашы дзеці. То бок, я не ведаю, што тут казаць. Сергей, вельмі паказальна насамрэч, што пры абмеркаванні гэтай тэмы у нас гучыць такая жорсткая лексіка, як смяротнікі, медычнае вар'яцтва. І сапраўды, калі глядзіш на гэтыя навіны, яны збіраюцца зараз торф распрацоўваць, сушыць тыя балоты яшчэ больш. Пры тым, што там пясчаныя буры, звыклая справа. Акрамя гэта гараць лясы, которые таксама утрымліваюць гэтую радыяцыю. І гэты дым куды ляціць? Па ўсёй Беларусі. Гэта сапраўды тут толькі за галаву можна схапіцца. Як гэтае вар'яцтва можна патлумачыць? Няўжо гэтыя людзі гэтага не разумеюць, што яны забіваюць увесь народ? Няўжо гэта вось такія маньякі, крыважэрцы, людажэры, которым вось сённяшняя хвілінная выгода важнейшая за лёс цэлага народу? Разумееце, я радыяцыйны хімік, я не псіхіятр, каб гэта тлумачыць. Але вось як грамадзянін, напрыклад, каб выдаць сваё меркаванне, я параю вам просто пачытаць апошнія матэрыялы гомельскага выдання «Флагшток», прысвечаныя могільніку. Таму вось гэта Беларао, якая павінна будаваць могільнік, выбіраць пляцоўку, паглядзіце просто, якія там людзі працуюць. Там людзі працуюць, якія не маюць ні хімічнай адукацыі, ні фізічнай, ні нават мінімальнага разумення навукова-тэхнічнага. Людзі прадавалі адзенне, касметыку, ветпрэпараты нейкія, пракладвалі газавыя трубы ў вёсках, і гэтых людзей ставяць сачыць за тым, што будзе з беларусамі, з беларускай нацыяй стагоддзі. Гэтыя адходы на стагоддзі ці нават на тысячагоддзі. І сёння за іх захоўванне адказваюць такія абсалютна некампетэнтныя людзі. Ад гэтага бярэшся за галаву, і я не ведаю, гэта... я ўжо шмат разоў сказаў гэта слова вар'яцтва, але сапраўды, не складана, я не ведаю, як гэта патлумачыць. Сергей, давайте дакінем да этого вар'яцтва яшчэ шуфлю. Гэта трэці энергаблок. Яшчэ адзін яны спрабуюць, хочуць дабудаваць у астраўцы. Пры гэтым у іх пастаянныя прафілактычныя спыненні ўжо існых энергаблокаў. Наколькі вось гэтыя спыненні гэта нармальная практыка? Бо мы памятаем, аварыя на ЧАЭС, она здарылася таксама, калі яны спрабавалі там спыняць, тумблеры круціць. Ці тут мы маем паўтарэнне, вар'яцкае паўтарэнне гісторыі, альбо, в прынцыпе, гэта нармальна, а мы тут з вами нешта нагнетаем? Глядзіце, дарэчы, ён і зараз зупыніўся. Так. Зупынены. Тут на самой справе таксама шмат разоў пра гэта казалася, што беларуская АЭС з усіх экспартных АЭС Росатама, то бок АЭС, якія пабудаваныя ў іншых краінах, яна самая нешчаслівая, гэта нейкі вырадак Росатама. У ёй максімальна магчымы з усіх пабудаваных АЭС час прастою.
То бок, з чым гэта звязана, ну, мне складана сказаць, як бы, але ёсць такія ўскосныя пацверджанні з-за таго, што там і карупцыя вельмі высокі ўзровень, і саботаж, і вот это так званае імпартазамяшчэнне, калі як бы замест запланаваных нейкіх дэталяў ці матэрыялаў купляюць што таннейшае. То бок я мяркую, што трэці энергаблок, калі ён будзе пабудаваны, ну, тут патрэбна разумець, што не патрэбна нікому, ні беларусам, ні людям, ні энергасістэме той трэці энергаблок. Трэці энергаблок – гэта яшчэ адзін крэдыт у Расіі на будаўніцтва. Гэта яшчэ адзін звязаны крэдыт. Вось. І Лукашенко спрабуе проста улезці ў гэты яшчэ адзін звязаны крэдыт, каб за яго кошт нешта там сабе аплочваць, каб працягнуць сваю агонію. Бо ён ужо ў агоніі. А потым, ну, як кажуць, што пасля іх хоць потоп аддаваць, мы яшчэ не пачалі аддаваць крэдыт за пабудаваны ВС. І кожны беларус, вось я дакладна гэта ведаю, што кожны беларус адчуе на сваёй скуры, калі Беларусь пачне аддаваць крэдыт Расіі. Гэта такія велізарныя грошы. Лукашенко ўвесь час як бы прасіў адтэрміноўку, але ж вечна адтэрміноўваць нельга. Ну што ж, Так. Ну што ж, як мы бачым... Ну што ж, як мы бачым, Лукашенко надта хацеў пабудаваць нейкі помнік сабе, каб пра яго памяталі пакаленні. Он там і ледовыя палацы будаваў, і электракамбайн ўсё марыў пра яго, а па выніку збудаваў тое, пра што будуць сотні пакаленняў беларусаў дакладна памятаць пры кожным развіцці падзеяў. Сергей, дзякуй вялікі за сённяшнюю размову. А мы спадарству хочам нагадаць, Сергей Бесараб, навуковец, быў з намі на відэасувязі. Ну што ж, цяпер наша сталая рубрика «Жыццё рэгіёну», якую робім супрацы з БГ Медыа. І распачынаем нашу вандроўку з Барысава, дзе пачалі будаваць першы ў горадзе Макбай. Але там ёсць нюанс. Дзеля гэтага спілуецца жно 50 соснаў. Прытым у барысаўцаў нават не запыталіся, ці хочуць яны такую нездаровую замену. Паводле плану пад сякеру трапіць цэлы лясок на скрыжаванні Гагарына і будаўнікоў. Мясцовая раёнка піша, што будуць кампенсацыйныя пасадкі, 340 дрэваў іглічных пародаў, але якіх і дзе не ўдакладняюць. Барысаўцы акурат такіх зменаў не хочуць і абураюцца. Па-першае, у горадзе і так хапае фаст-фуд месцаў. Па-другое, чаму менавіта пляцоўка з дарослымі дрэвамі, калі ёсць пустыя альбо закінутыя будоўлі? Па-трэцяе, у горадзе і так не хапае зеляніны, скардзяцца ў каментарах. Некаторыя збіраюцца пісаць мясцовым уладам і нават Лукашэнку. Ну а тым часам меркаваную пляцоўку з соснамі ўжо рыхтуюць да будаўнічых працаў. Наступны наш прыпынак Бабруйск, дзе разгарэлася тык-ток-спрэчка пра даўжыню чэргаў у лячэбна-кансультацыйнай паліклініцы. Там людзі праходзяць медкамісіі для працы ці атрымання правоў кіроўцы. Вось жа бабруйчанка паскардзілася, што правяла там у чарзе ажно 4 гадзіны, яшчэ і заплаціла. Галоўная медсястра паліклінікі праз тык-ток мясцовага інтэрнэт-парталу запісала адказ. Маўляў, яны спраўдзілі камеры відэаназірання і насамрэч грамадзянка правяла там 2 гадзіны, прайшла рэгістрацыю і ўсе лабараторныя даследаванні. Ролік набраў 400 000 праглядаў і 400 каментароў. Адныя пагаджаліся з пазіцыяй паліклінікі і пісалі, што прайшлі медкамісію хутка. Іншыя казалі, што чэргі сапраўды доўгія і ўправіцца за адзін дзень не ўдаецца. Праблема ў тым, што пакуль чакаеш пад кабінетам рэгістрацыі, не паспяваеш здаць аналізы, якія прымаюць толькі з 8 до 10 раніцы. І трошкі трагікамічная гісторыя з Пінску. Там да новага сезону абнавілі адзін з атракцыёнаў. Замест старой лятаючай тарэлкі паставілі лятаючую талерку толькі што новую. Пінчукі, здаецца, расчараваныя. Пра падзею нават зняло рэпартаж мясцовае тэлебачанне, а месцічы ўсё адно не ўразіліся. Яны, падобна, чакалі большага. Каментатары запытваюцца, што новага будзе, чаму нельга купіць болей атракцыёнаў і паставіць нешта больш цікавае для падлеткаў. Успамінаюць абяцанне кола агляду, якое нібыта не здолела своечасова ўвесці праз ковід, і канстатуюць, што нічога не мяняецца у пінскім парку дзесяцігоддзямі. А хтосьці просіць пасадзіць болей дрэваў. Маўляў, парк такі лысы, што няма дзе нават вавёркам скакаць.
Божа, калі ў нас будуць ужо такія навіны, з которых хочется вось так вось руками сказать, эх, добра жывем. Ну, гэта... Спадзяюся, дачакаемся. Не сёння. Спадарства, дзякую вялікі за ўвагу, за апытанне, удзел у ім, злачынства супраць беларусаў. 81% галасоў. Дзякую вам, цалкам падзяляем ваше меркаванне. Ну, а на гэтым час ставіць кропку ў студыі Белсат. Для вас працавалі Валера Руселік. І моя непаўторная калега Юлія Лабанова. Дзякуй. До сустрэчы. До сустрэчы. Юлечка.